Пружанскі раён у конкурсах ПРААН удзельнічае з 2016 года. За гэты час прыцягнулі больш за 150 тысяч еўра фінансавання. Тэрытарыяльны цэнтр сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва стаў першым адрасам афіцыйнага візіту пастаяннага прадстаўніка ПРААН у Беларусі і Анны Казана-Вішнявецкі. Тут, у дзённым аддзяленні Пружанскага тэрытарыяльнага цэнтра, прадстаўнікі залатога ўзросту могуць наведваць заняткі па фізічнай культуры і інтэрактыўныя прэзентацыі аб прыгажосці і здаровым ладажыцці. Але прадстаўніц прыгожага полу – майстар-класы па макіяжы і цырульніцкім мастацтве. Узрост вучняў школы прыгажосці і здароўя ад 60 і вышэй. Для адных гэта добрая нагода знайсці новых сяброў, для іншых – заставацца ў бадзёрым стане нават і 85 гадоў. Дело в том, что я здесь недавно живу, поэтому у меня много товарищей, кроме тех, которые находятся здесь, в центре, у меня практически нет. Здесь, понимаешь, очень дружественная атмосфера. Я занимаюсь здесь на курсах. Я сразу с первого дня пришла сюда, и я каждый раз хожу и посещаю, значит, эти кружки, ну, мимо физкультурных, с палками с этими хожу, также вот все, хожу на тренажеры, на эти, и также хожу на все кружки остальные, которые у нас бывают. Наступны адрас – цэнтральная раённая бальніца, якая выступіла з ініцыятывай здароўя чалавека залог здаровай нацыі. Дзякуючы ёй жыхары Пружан і раёна атрымалі магчымасць прайсці курс аздараўлення, лячэння і рэабілітацыі на сучасным фізіятэрапеўтычным абсталяванні. Мы в сентябре получили физиотерапевтическое оборудование и аппаратуру для лечебной физкультуры в 7 номинованиях. Это самая такая разнообразная аппаратура. И за этот период прошло 1651 человек, из них 270 детей. Уже в этом году прошли реабилитацию на данных аппаратах 87 инвалидов, и из них 17 детей-инвалидов. Финансирование Евросоюза в сумме 23 тысячи евро, конечно, для нас было огромной поддержкой и, собственно, подспорьем в улучшении качества оказания медицинской помощи для населения района. Апошняй кропкай візіту прадстаўнікоў ПРААН стаў музей-сядзіба Пружанскі палацык. Дэлегацыя пазнаёмілася з інфраструктурай адраджэння традыцыйнага рамяства чорнадымленай і чорнаглянцаванай керамікі. Эти проекты, конечно, успешные, очень-очень хорошо сделаны, разработаны, тоже финансово. И в плане управления этими проектами мы очень довольны тем, что было сделано местной командой, местной инициативной группой. Тогда думаю, что это только начало и будут новые возможности. Вместе с инициативной группой у нас разработан паспорт территориально ориентированного развития до 2020 года, согласно которому спланированы самые интересные и нужные для Пружан и Пружанского района дела. И надеемся, что с помощью инициативных людей и инициативных организаций, учреждений, вот именно этот паспорт реализуется. Тэрмін рэалізацыі праектаў мясцовых ініцыятыў завяршаецца, а перспектывы застаюцца. Распрацаваць і прапанаваць свае праекты на конкурснай аснове могуць органы ўлады, прадстаўнікі прыватнага бізнесу, дзяржаўных устаноў і проста ініцыятыўныя людзі. Дзіяна Мішчук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».